Блокпасты, перакрытыя дарогі ў гарадзенскай вобласці. Мікола Статкевіч папярэдзіў пра рызыку адкрыцця беларускага фронту, а беларусы ў соцсетках пасварыліся праз цэны на школьную форму. І увага, заўтра будзе плюс 35 цяпла, а на выходных ажно 37. Аб'яўлены аранжавы ўзровень небяспекі. З вас падабакі і каментары мы пачынаем праграму «Белсат онлайн». Напярэдадні ўвечары на адным з праспектаў Магілёва здарылася сур'ёзнае ДТЗ. Паводле папярэдняй версіі ДАІ, 49-гадовая кіроўца «Фольксвагена» урэзалася ў БМВ, які спыніўся на праезнай частцы праз паломку. Удар быў вельмі моцны. У «Фольксвагена» разнесеная пярэдняя частка, БМВ, судзячы з кадраў з месца здарэння, давялося гасіць пенаю. Кіроўцу з траўмамі шпіталізавалі. Па факце аварыі ДАІ ладзіць правяранне і высвятляе ўсе акалічнасці. Бясконцыя чэргі ў паліклініках, выпрабаванне, якое часта правярае нервы на трываласць. У Магілёве чарговая спроба праскочыць да доктара па-за чаргу ператварылася ў гучны скандал. Глядзім, як гэта было без каментара. Те, кто пожаловался первее, и у нас маленький ребенок, то есть могут заходить, да? И это нормально. Хорошо, мы сейчас сразу же позвоним. Ну а почему нет? Ну, у нас маленький ребенок стоит. Вы маленького не пускаете, вы пускаете старших детей. Ну. Белаграпрамбанк паведаміў пра змену працы сваіх сервісаў на прыладах Apple. Мабільны дадатак банку выдалены з App Store, а ўжо усталяваная версія ў фізічных асобаў спыніла працу. Кліентам рэкамендуюць карыстацца уэб-дадаткам праз браузер Safari або паўнафункцыйным інтэрнэт-банкінгам. Змены закранулі бізнес-карыстальнікаў. Іх дадатак Бел АПБ Бізнес пакуль працуе, але з 31 ліпеня, то бок ужо заўтра у ім будзе недаступнае фармаванне некаторых даведак. Уладальнікаў прыладаў на сістэме Android гэтыя абмежаванні не закранулі. Там усё працуе ў звычайным рэжыме. Напярэдадні новага навучальнага года беларускі сегмент сацыяльных сетак накрыла хваля абурэння праз падрыхтоўку дзяцей да школы. Допіс у трэц пра касмічныя цэны ў сталічным ЦУМе запусціў гарачыя дэбаты сярод бацькоў. Аўтарка допісу абурылася, што дзіцячыя туфлі ў краме каштуюць 160 рублёў, а школьная сукенка пад 190. У выніку бацькі вымушаныя закупляцца на расійскіх маркетплейсах, задаючыся пытаннем, дзе ж абяцаная даступнасць беларускіх тавараў. Каментары імкліва ператварыліся ў дыскусійны клуб, дзе бацькі падзяліліся на 3 лагеры. Першыя цалкам падтрымалі абурэнне і заявілі, што цэны ў айчынных крамах разлічаныя хіба што на, цытата, банкет у каралевы. Таму Wildberries і Озон застаюцца адзіным ратункам. Другія сталі на абарону беларускіх брэндаў Шагавіта, Калінка ці Панда. Яны сцвярджаюць, што туфлі за 200 рублёў вытрымаюць увесь навучальны год і захаваюць здароўе ног, у той час, як танны абутак разваліваецца за 2 тыдні. Трэція ж падзяліліся хітрыкамі, як купляць брэндавыя рэчы на распродажах цягам года, або увогуле паставілі пад сумнеў патрэбу ў строгім школьным дрэс-кодзе, зазначаючы, форма ведаў дзіцяці не дадае, а сямейны бюджэт вымывае пад нуль. У выніку шопінг перад школай у Беларусі ўжо традыцыйна ператварыўся не толькі ў сур'ёзнае фінансавае выпрабаванне, але і ў прычыну сацыяльнага выбуху ў інтэрнэце. У ноч на 30 ліпеня украінскія беспілотнікі атакавалі склады найбуйнейшага расійскага маркетплейсу Wildberries у Пензе і Сарапулі ва Удмуртіі. На абодвух аб'ектах пачаліся маштабныя пажары. З лагістычнага комплексу ў Пензе тэрмінова эвакуявалі каля 200 працаўнікоў. На відэа з месца здарэння відаць, як аб'екты ахопленыя густым дымам і агнём. У прэс-службе кампаніі заявілі, што вымушаныя тэрмінова перабудоўваць лагістычныя ланцужкі і перакіроўваць тавары на іншыя аб'екты. Неспакойная ноч у Польшы. У Люблінскім ваяводстве на 14 хвілін уключылі сірэны паветранай трывогі праз масаваны ўдар Расіі па ўкраіне. Каля 4 гадзіны раніцы жыхары вёскі Таргавіско чулі магутны выбух, ад якога дрыжэлі вокны ў дамах. Пазней польская паліцыя выявіла варонку і абломкі невядомага аб'екту ў поле за 2 кіламетры ад жылых будынкаў. Паводле папярэдніх звестак урадавых крыніцаў і заявы МЗС Украіны, польскую паветраную прастору парушыла і ўпала на яе тэрыторыі расійская крылатая ракета Х-101. На месца здарэння тэрмінова выехаў прэм'ер-міністр Польшы Дональд Туск. Інцыдэнт стаўся падчас начной атакі на Украіну, калі акупацыйныя расійскія войскі выпусцілі больш за 350 ракетаў і беспілотнікаў.
Сёння ў горадні Лідзі Вялікай Бераставіцы праходзіць комплекснае камандна-маштабнае вучэнне МУС і ўнутраных войскаў пад асабістым кіраўніцтвам міністра Івана Кубракова і камандуючага ўнутранымі войскамі Мікалая Карпянкова. Сілавікі адпрацоўваюць дзеянні ў так званых асаблівых умовах. У сувязі з гэтым на вуліцах і пры ўездзе ў населеныя пункты выстаўляюць блокпасты, а рух усяго транспарту часова абмяжоўваюць. Акрамя працы на вуліцах, Кубракоў загадаў жорстка сачыць за настроямі на прадпрыемствах, маніторыць групавыя чаты, актыўна выкарыстоўваць сістэму відэаназірання, а таксама тэрмінова скласці спісы ветэранаў і дружыннікаў, гатовых, цытата, стаць у шыхт. Аналітыкі адзначаюць, што падобныя манеўры ў прымежных раёнах фактычна ўпісваюцца ў логіку зачысткі тылу для расійскай групоўкі на выпадак магчымага ўварвання ў Польшчу і краіны Балтыі. Палітык Мікола Статкевіч у сваім тэлеграм-канале папярэдзіў пра пагрозу адкрыцця другога фронту з тэрыторыі Беларусі. Паводле Статкевіча, Крэмль рыхтуе новую мабілізацыю і будуе вайсковую інфраструктуру каля нашай мяжы, каб ізноў выкарыстаць беларускі плацдарм для атак і адцягнення ўвагі сілаў Украіны. Палітык зазначае, што гэта зробяць беларускія гарады, у тым ліку Берасце, Гомель, Мазыр і Пінск, наўпроставымі цэлямі для украінскіх удараў у адказ. У выніку плату за захаванне ўлады Лукашэнкі і залежнасць ад Масквы могуць стаць разбурэнне інфраструктуры і страта суверэнітэту. Беларускія спецслужбы актывізавалі спробы завербаваць сябраў каардынацыйнай рады. Як паведамляе праваабарончы цэнтр «Вясна», апошнімі днямі з розных аккаунтаў яны спрабуюць выйсці на сувязь з прадстаўнікамі фракцыі «Кааліцыя Латушкі» і «Рух за свабоду». Тым часам у дэмакратычных сілах працягваецца абмеркаванне справы былой спікеркі каардынацыйнай рады Анжэлікі Мельнікавай, якая паводле звестак кіберпартызанаў вярнулася ў Менск і набыла там нерухомасць. Кіраўнік НАУ Павел Латушка лічыць апублікаваныя матэрыялы недастатковымі і заклікае да факталогіі. Ён падкрэслівае, што купля кватэры ў Менску за сустрэчныя паслугі выглядае нелагічна, бо значных стратэгічных дасягненняў для рэжыму Мельнікава не прынесла. На думку палітыка, нельга выключаць версію мядовай пасткі ці маштабную дэзінфармацыйную гульню КДБ. Сапраўдны цуд у Пінскім раёне. 67-гадовая Ніна Куніцкая правяла ў лесе 14 дзён і засталася жывою. Жанчына заблукала яшчэ 14 ліпеня, калі пайшла ў ягады. Увесь гэты час яе шукалі каля сотні ратавальнікаў, міліцыянтаў і валанцёраў. Сам-насам з прыроду пенсіянерка сілкавалася чарніцамі, піла дажджавую ваду і ратавалася ад сырасці ў дажджавіку. Выратаванне прыйшло на 14-й дзень. Жанчына пачула шум матора і выйшла на дарогу да грыбніка на матацыкле. Цяпер спадарня Ніна ўжо адпачывае ў дома у атачэнні родных. Усе падрабязнасці гэтай гісторыі чытайце на belsat.eu. У Беларусі на заўтра абвешчаны аранжавы ўзровень небяспекі праз анамальную спёку. Паводле прагнозу Белгідрамету, ужо ў пятніцу на большай частцы краіны паветра прагрэецца да 34 градусаў, а на Берасцейшчыне да плюс 35. Гэтая спякота ўзмоцніцца ў суботу, 1 жніўня. На паўднёвым захадзе рэспублікі слупкі тэрмометраў могуць дасягнуць экстрэмальных 37 градусаў вышэй за нуль. У цэлым надвор'е будзе сухім і без ападкаў, і толькі на паўночным захадзе краіны ў суботу магчымыя кароткачасовыя дажджы з навальніцамі. На гэтым мы сёння ставім кропку, стаўце лайкі, падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.